Вас вітае інфармацыйныя службы тэлеканала МКТБ, я Леся Ушакова. У эфіры навіны час мясцовы і галоўнае сёння. Зварот да каранёў да спадчыны. Міжнародны дзень роднай мовы адзначаецца ў свеце 21 лютага. Фермерскія гаспадаркі Мінскай вобласці ў перспектыве могуць значна ўплываць на рост эканомікі. На Маладзечыншчыне адна з самых буйных гаспадарак цэнтральнага рэгіёну. «Мама Про» – под такой назвай у Маладзечнай стартаваў рэспубліканскі кангрэс для бацькоў. Міжнародны дзень роднай мовы адзначаецца ў свеце 21 лютага. Гэта свята як зварот да каранёў да спадчыны кожнага народа, як успамін вядомых суайчыннікаў, літаратараў і пісьменнікаў, усіх тых выбітных асоб, што маюць непасрэднае дачыненне да роднай мовы. Установа, якая напрамую адносіцца да слова, гэта несумненна бібліятэка. Туды накіравалася наша здымачная група. Ці памятаеш, як дзяўчынка і я чытала пра раку і бор і поле, як прагнула душа моя той волі. Твоя, Максим, з той пары твоя. Ці ведаеш, што зблізу і здаля і ў вокнах цягнікоў звініць радзіма. О, ты б пачуў, ты б зразумеў адзіны. Твоя, Максиме, прагаю твоя. Любоў ад Максима зразумела. Про Максима верш я написала, і ён стаў песняй. Максим Богданович, я маю на ўвазе, гэта той чалавек, які якраз такі са школьнай лавы вучыць цябе любіць і прыгажосць роднай прыроды, і прыгажосць роднай мовы. Две кніжачкі выдала. Вось першая кніга «Таямніца» ў 2016 годзе. Гэта зборнік вершаў на беларускай мове. А другая кніжачка – гэта такі дуэтны зборнік, называецца «Эхо», выданы на пару з піцерскім паэтам і мастацтвазнаўцам Глебам Пудавым. Нам было вельмі цікава даведацца, якія можна знайсці падабенствы, паралелі ў паэзіі і апавяданнях настолькі разных людзей. Мужчыны і жанчыны, 10 гадоў розніцы, Расія і Беларусь, Маладзечны і Пецярбург. Нам вельмі спадабалася тое, што мы знайшлі. У нашай беларускай паўсядзённасці дастаткова многа людзей, якія размаўляюць па-беларуску, так што ў мяне заўсёды ёсць магчымасць размаўляць на гэтай прыгожай мове. У нашай краіне дзве дзяржаўныя мовы, але ў гэты дзень выдзяляецца менавіта нацыянальнае слова – мова коласа і купалы. Свята гэта яшчэ адна нагода задумацца і паразважаць пра будучыню матчынай мовы. Ёсць такое меркаванне, што мова жывая, пакуль на ёй гавораць, а таксама пішуць і чытаюць. Бібліятэку наведваюць розныя пакаленні маладзечынцаў. Гэта як сталыя чытачы, так і моладзь. Яднае іх любоў да слова і зямлі. Нашу бібліятэку наведвае звыш 8000 чытачоў. Фонд беларускамоўнай літаратуры складае амаль 32 000 асобнікаў. Ну а дыяпазон яе вельмі разнастайны. Гэта, канечне, і мастацкая літаратура, перыёдыка, духоўная літаратура, перакладная, пазнавальная літаратура. Ну, а перавагу чытачы, канечне ж, аддаюць мастацкай літаратуры. Сярод найбольш чытаемых сучаснікаў гэта Алена Брава, гістарычныя раманы Кастуся Тарасава, Людмілы Рублеўскай, чытаюць і Александра Альфяроўскага, і шмат-шмат іншых цікавых беларускамоўных аўтараў. Ну і несумненна карыстаецца папулярнасцю, як заўсёды, класіка. І на першым месцы гэта такія імёны, як Уладзімір Караткевіч і Васіль Быкаў. Лінгвісты не могуць адказаць дакладна, колькі моў у свеце. Лічба вагаецца ад 3 до 7 тысяч. Уся справа ў мяжы паміж мовай і дыялектам. Але ў тым, што роднае слово самае прыгожае, эксперты не сумняваюцца. Варта адзначыць, што па дадзеных ЮНЕСКО беларуская мова самая мілагучная ў свеце пасля італьянскай. Патрыётаў матчынай літаратуры, чытачоў, якія звяртаюцца да кніг на мове продкаў, супрацоўнікі бібліятэкі ушаноўваюць і захвочваюць прызамі на штогадовым свяце «Чытач года». Гэта была першая бібліятэка, у якую запісала мяне мама, у якую мы хадзілі і бралі кніжкі для пазакласнага чытання. І на працягу ўсёй школы я хадзіла сюды за дадатковымі матэрыяламі. І я памятаю, як у універсітэце я рыхтавалася тут да экзаменаў па літаратуры і па замежнай, па беларускай. Дома таксама ёсць шмат літаратуры на беларускай мове. Ну, самае улюбёнае – гэта «Шляхціц Завальня» Яна Баршчэўскага. Амаль увесь Васіль Быкаў, «Людзі на балоце». Ну, это больш тыя кнігі, у якіх можна прагледзець душу беларускага чалавека, яго станаўленне,
яго быт, яго традыцыі. Сучасная літаратура, так, яе шмат зараз, але я лічу, што яна такая, ты яе чытаеш толькі для таго, каб не забыць літары. Таму што я яе прачытаў і забыўся. А той самы Колас са сваім Лабановічам, ён пакідае след. І пакідае добры след, і пакідае матэрыял для думак. Між іншым, беларуская мова – адна з самых багатых у свеце. Яна налічвае да 500 тысяч слоў, а яе гісторыя больш за 10 стагоддзяў. Нашы бацькі, дзяды і прадзеды нямала зрабілі, каб беларуская мова была прызнаная як роўная сярод іншых моваў свету. Захаванне моўнай і культурнай разнастайнасці – такая мэта Міжнароднага дня роднай мовы. Далучыўся да яго і наш тэлеканал. Сёння мы таксама размаўляем па-беларуску. У прадаўжэнні тэмы Міністэрства замежных спраў сумесна з папулярным у Беларусі месенджерам прапанавала карыстальнікам арыгінальныя стыкер-пакі да Дня роднай мовы. Адпаведнае паведамленне размешчана на фейсбук-аккаунце знешнепалітычнага ведомства. У калекцыі 8 пацешных стыкераў у дыпламатычным стылі. Напрыклад, «Усё па пратаколе», «Прапаную перамовы», «Консул у дапамогу». Так, беларусам прапануюць віншаваць адзін аднаго з Міжнародным днём роднай мовы, які адзначаецца 21 лютага. Фермерскія гаспадаркі Мінскай вобласці ў сярэднетэрміновай перспектыве могуць стаць адной з кропак росту эканомікі рэгіёну. Гэта можа паўплываць на паляпшэнне якасці жыцця і камфорту насельніцтва. Такое меркаванне выказаў старшыня Мінаблвыканкама Александр Турчын падчас пасяджэння па пытанню развіцця фермерскіх гаспадарак вобласці. Звяртаючыся да фермераў, губернатар звярнуў увагу, што ў Мінаблвыканкаме прыступілі да распрацоўкі праграмы развіцця цэнтральнага рэгіёна на наступную пяцігодку. Галоўнае яе мэта – павышэнне ўзроўню і якасці жыцця насельніцтва, фарміраванне камфортнага асяроддзя пражывання дзякуючы павышэнню канкурэнтаздольнасці эканомікі вобласці за кошт эфектыўнага і рацыянальнага выкарыстання рэсурсаў рэгіёну. Паводле яго слоў, сельская гаспадарка Мінскай вобласці вырабляе чвэрць прадукцыю ў Беларусі. Больш за 2500 работнікаў цэнтральнага рэгіёна працуюць у сферы аграпрамысловага комплексу. Мы ўпэўненыя, што сельскае прадпрымальніцтва спрыяе развіццю сельскіх тэрыторый, павышэнню даходаў насельніцтва, павелічэнню падатковых паступленняў і вырашае праблемы занятасці. У Мінскай вобласці развіццё фермерства мае аднастайную структуру вытворчасці. Большасць спецыялізуецца на прадукцыі раслінаводства. Тэма арганічнага земляробства мае вялікі патэнцыял для развіцця гэтага віду вытворчасці ў Мінскай вобласці, агучыў сваю пазіцыю кіраўнік аблвыканкама. У лік найбуйнейшых фермерскіх гаспадарак вобласці ўваходзіць гаспадарка Пакуша з Маладзешынскага раёна. За апошнія 5 гадоў колькасць гаспадарак у галіне павялічылася на 17%. С пачатку года на тэрыторыі Маладзечынскага раёна зарэгістравана 9 дарожна-транспартных здарэнняў, у якіх 1 чалавек загінуў і 9 атрымалі раненні рознай ступені цяжкасці. Па віне нецвярозых кіроўцаў дарожна-транспартных здарэнняў не зарэгістравана. Нягледзячы на дастатковую колькасць пешаходных пераходаў, людзі ўсё роўна свядома перабягаюць праезджую частку дарогі ў неўстаноўленых месцах, а то і зусім сядзяць ці ляжаць на дарозе і практычна заўсёды ў стане ап'янення. У мэтах прадухілення прафілактыкі ДТЗ з удзелам пешаходаў з 28 студзеня па 3 лютага Дзяржаўтаінспекцыя Мінскай вобласці правяла акцыю «Пешаход». У рамках комплексу прафілактычных мерапрыемстваў ДАІ ажыццяўляла кантроль па выкананні правілаў дарожнага руху пешаходамі і растлумачэнне парушальнікам іх няправільных і небяспечных паводзінаў на дарозе. У ходзе акцыі супрацоўнікамі ДАІ вобласці выяўлена і спынена 324 правапарушэнні з боку пешаходаў, з якіх 14 пешаходаў знаходзіліся ў стане ап'янення. Нецвярозыя парушальнікі прыцягнуты да адміністрацыйнай адказнасці. Выяўлена больш за 60 вадзіцеляў транспартных сродкаў, якія не аддалі перавагу пешаходам на пешаходных пераходах. З мэтай умацавання транспартнай дысцыпліны з 21 па 24 лютага праводзіцца абласная прафілактычная акцыя «Цвярозы вадзіцель». Нарадамі ДАІ сумесна з супрацоўнікамі іншых службаў міліцыі будуць праводзіцца рэйдавыя мерапрыемствы. Аўтаінспектары звяртаюцца да ўсіх грамадзян з просьбай тэлефанаваць па нумарах 77 16 56 ці 102, калі вы сталі сведкай ці відавочцай кіравання транспартным сродкам у стане алкагольнага ап'янення.
Маладзечанец здаў у міліцыю вінтоўку прадзеда. 31-гадовы гараджанін распавёў, што рарытэт гладкаствольную агнястрэльную зброю ТОС убачыў на гарышчы дачнага дома ў вёсцы. Па здагадцы, знаходка належала яго прадзеду, памерламу каля 30 гадоў таму. Стражы парадку канфіскавалі няўлічаную зброю. У цяперашні час праводзіцца праверка. Як паведамілі ў аддзеле аховы правапарадку і прафілактыкі маладзечанскага РАУС, за мінулы год жыхары рэгіёну дабравольна здалі ў міліцыю 4 адзінкі незарэгістраванай зброі. Канфіскавана каля 180 боепрыпасаў. Па факце незаконнага захоўвання арсенала распачаты 3 крымінальныя справы. Зброю і боепрыпасы выявілі ў чыгуначным кантэйнеры мінскія мытнікі. Супрацоўнікі мінскай рэгіянальнай мытні спынілі незаконнае перамяшчэнне праз мытную мяжу ЕАЭС зброі і боепрыпасаў у чыгуначным кантэйнеры. Груз рухаўся чыгункай на адрас фізічнай асобы праз пункт мытнага афармлення Маладзечна. Паводле дакументаў, у чыгуначным кантэйнеры з Уссурыйска ў Калінінград транзітам праз Беларусь і Літву перамяшчаліся асабістыя рэчы, якія былі ва ўжытку, аўтамабіль і зброя. Аднак неабходных дакументаў на гладкаствольную агнястрэльную зброю 12-го калібра у грамадзяніна не мелася. Акрамя гэтага, пры правядзенні мытнага агляду выяўлены незаконныя боепрыпасы для дадзенай зброі ў колькасці 44 адзінак. Па факце перамяшчэння праз мытную мяжу ЕАЭС боепрыпасу мінскай рэгіянальнай мытні ў дачыненні да грамадзяніна распачата крымінальная справа. Санкцыя артыкула прадугледжвае пакаранне ў выглядзе пазбаўлення волі на тэрмін ад 3 да 7 гадоў. Боепрыпасы канфіскаваныя, паведаміла галоўны інспектор аддзела ідэалагічнай работы мінскай рэгіянальнай мытні Тацяна Ліннік. Зробім нашы хаты бяспечнымі. Мерапрыемства прайшло ў рамках 5-го этапу рэспубліканскай акцыі «Бяспека ў кожны дом». У буйным гандлёвым цэнтры маладзечна супрацоўнікі ГРАНЦ размаўлялі з насельніцтвам і нагадвалі о правілах пажарнай бяспекі, распавядалі, як папярэджваць пажары і гібель людзей. Прыводзілі прыклады надзвычайных сітуацый. На пляцоўцы выклік экстранных службаў удзельнікі мерапрыемства паказвалі свае веды. Макет печка дазволіў расказаць і паказаць парушэнні, што тычыцца пячнога ацяплення. Арганізатары прапаноўвалі мяняць батарэйкі на аўтаномных пажарных апавяшчальніках. Віктарына па асновах жыццядзейнасці паказала высокі ўзровень ведаў маладзечанцаў. Кожны трымаў брашуру на супрацьпажарную тэматыку. Мама Про. Рэспубліканскі кангрэс вяртаецца ў рэгіёны. У Мінскай вобласці ён стартаваў у нашым горадзе 20 лютага. Затым кангрэсы пройдуць яшчэ і ў іншых рэгіёнах і збяруць тысячы мамаў і татаў. Тэму працягне Алла Маркелова. «Мама Про» – это проект про усвядомленное бацькоўства, пляцоўка для ўзаемадзеяння мамаў і татаў, як будучых, так і тых, хто знаходзіцца ў гэтым статусе, з вядучымі спецыялістамі сфер аховы здароўя, сацыяльнай абароны, адукацыі. Нефармальныя зносіны бацькоў з урачамі, карысны маркет з таварамі для малышоў, падарункі і розыгрышы, прыемны бонус ад банка дабрабыт у выглядзе картачкі са скидкамі. І гэта не поўны пералік мерапрыемстваў, задуманых арганізатарамі. Сегодня мы находимся в Молодечно. Еще 8 таких городов в этих городах будут проводиться конференции. Цель и задача – это, конечно же, популяризация семейных ценностей, так бы назвал. Это осознанное материнство, подготовить будущих мам к родам, наладить контакт между врачом, будущей мамой, вовлечь в этот процесс папу, для того, чтобы была преемственность между медициной, мамой, будущими родителями. В этот процесс вовлечены не только врачи-гинекологи, а также вовлечены педиатры, наши врачи-педиатры, для того, чтобы вот такая командная работа принесла результат. Сумесна з Міністэрствам аховы здароўя, Беларускім саюзам жанчын і Беларускай медыцынскай акадэміяй паслядыпломнай адукацыі «Мама Про» распачала вялікі рэгіянальны тур. А на сустрэчу прыйшлі не толькі будучыя мамы, але і тыя, якія маюць нават не одно дзіця. У меня 2 мальчика и 1 девочка. Ждем 4-го. Получила пригласительное от нашего роддома Молодеченского. Интересно было прийти, посмотреть. Может, что-то новое для себя узнаю, несмотря на то, что у меня уже 3 есть. Для начала про подгузники посмотрели. Тут, что-то уже одно, я для себя поняла, что-то новое.
Яшчэ на асаблівасць рэгіянальнага тура паралельна з бацькамі на кангрэсе вучацца і медыкі. На асобнай канферэнцыі яны гаварылі пра камунікацыі ў сістэме ўрач-пацыент, сучасных прынцыпах вядзення цяжарнасці, а таксама пра тое, чаго хочуць сучасныя мамы і як грамотна наладзіць сумесны прадуктыўны дыялог. Наша задача в ситуации, которая складывается по демографическим показателям, все-таки укрепить ценности семейные. И, конечно же, чтобы мама не боялась рожать ни первого, ни второго, ни последующего ребенка. Потому что нет ничего прекраснее вообще, чем материнство. Это я точно знаю, как мама твоих детей. Бацькі і медыкі праводзілі кангрэс у фармаце, які так полюбіўся публіцы, інтэрактыўнай канферэнцыі. Пытанні абмяркоўваліся самыя розныя: цяжарнасці, партнёрскіх родаў, перавагі груднога кармлення, псіхалагічнай падрыхтоўкі да будучага мацярынства. Сярод спікераў урачы сталічных устаноў і мясцовыя спецыялісты. А арганізатары тым часам прыдумваюць новыя фішкі для таго, каб кожная жанчына, якая рыхтуецца стаць мамай, незалежна ад месца пражывання, магла атрымаць адказ на любое пытання адносна і свайго здароўя, і здароўя будучага малыша. На этот год наш основной курс будет направлен на доработку и дальнейшую работу над большим IT-продуктом. Это мобильное приложение «Мама Про», которое мы делаем совместно с Министерством здравоохранения. Там будут и обзоры родильных домов города Минска, и выступления лучших экспертов, лекции на разные темы, и возможность мамы задать вопросы. Все это там в мобильном приложении «Мама Про». Алла Маркелова, Алексей Андреевский, МКТВ. Добрая навіна для мужчын. У цырульні «Стайл» на вуліцы Прытыцкага 3А адкрылася барбер-зона. Усім кліентам тут абяцаюць стыльныя стрыжкі, карэкцыю барады і вусоў і выдатны сервіс. Падрабязнасці ў нашым сюжэце. Цяпер у маладзечні стыльных мужчын стане яшчэ больш. Упэўненыя супрацоўнікі цэнтра прычосак, укладак і манікюру «Стайл». 20 лютага ў мужчынскім зале ва ўрачыстай абстаноўцы адкрылі барбер-зону. Цяпер усім наведвальнікам цырульні даступныя не толькі стрыжкі, але і прафесійная карэкцыя броваў і вусоў, мужчынскі манікюр, камуфляж сівізны. Мы сделали вывод, что в 1,5 раза мужчин посещают чаще наши парикмахерские, чем женщины. В то же время на сегодняшний день входит в моду, популярными становятся борода, усы, бакенбарды. Вот и пришло само по себе такое решение, что, значит, наши мужчины, раз они уделяют себе больше внимания, хотят быть ухоженными, мы предложим им новый вид услуг. Першага наведвальніка барбер-зоны падстрыг, а заадно і паказаў майстар-клас маладзечанец Артём Аўрэйцэвіч. Нягледзячы на юны ўзрост, наш зямляк неаднаразовы пераможца міжнародных спаборніцтваў па цырульніцкім майстэрстве. А на постоянной основе стригший мужчин будет барбер Антонина Казакевич. Мне больше нравится стричь мужчин. Мне с ними проще. Очень много людей бороды делают, это стало модно. Современные стрижки. На сегодня фейд очень модно, поэтому молодежь за собой и люди в возрасте стали очень следить. Усім наведвальнікам абяцаюць не толькі якасныя стрыжкі і догляд, але і утульную атмасферу. Кожнага кліента мужчынскай залы чакае кубачак кавы ў падарунак. Дзейнічае сістэма зніжак. Напрыклад, калі прыйдзеце з сябрам, або калі прыйдуць разам бацька і сын. Можна набыць і падарачныя сертыфікаты. Барбер-зона працуе з аўторка па суботу з 8:30 до 17 гадзін. Адрас – вуліца Прытыцкага, 3А. Новае і незвычайнае, але дакладна тое, што спадабаецца многім. У комплексе «Мінск-Мір» будуюць новы дом. У яго ёсць усе перавагі прэміум жылля ў сучасным еўрапейскім жылым комплексе сталіцы, але адна асаблівасць. Кватэры ў доме Хельсінкі пакупнікам і гэту упершыню прапануюць за аддзелкай. Продажы ў доме Хельсінкі ўжо пачаліся, і гэта вельмі выгадная прапанова для тых, хто не хоча займацца рамонтам, а проста заехаць у зручнае, сучаснае і функцыянальнае жыллё, у якім будзе будаваць сваё сямейнае шчасце. У нового дома отдельное преимущество. Он для тех новоселов, кто не хочет ждать окончания ремонта, а въехать здесь и сейчас. В квартирах будут установлены все перегородки, разведены коммуникации, установлена сантехника. Используются материалы только ведущих производителей, от стяжек до обоев под покраску. Детально. Смесители, розетки, светильники, металлическая входная дверь. Все качественное, стильное и гармоничное. Высота потолков 2 метра 70 сантиметров с накладными и встроенными светодиодными светильниками.
Дизайнеры предлагают два стиля отделки – классический теплый и лаконичный светлый. Скандинавский, американский, европейский стиль. Покупатель сможет воплотить любое свое желание. Опять же, снова о главном. Уникальная возможность въехать в свою квартиру сразу после сдачи дома. Теперь про сам дом. Его уже строят. Выглядеть он будет как на этих кадрах. 25 этажей и разные квартиры с отделкой площадью от 30 до 74 квадратов. При этом все преимущества застройщика – просторное лобби со стойкой консьержа, зоной ожидания курьера, санитарной комнатой с пеленальным столиком и байк-боксом. Отделка керамогранитом пола и входной группы, гранитные порталы лифтовых шахт, светлые стены и финские мотивы в дизайне. Из лобби два выхода на обе стороны дома – в тихий двор и сторону улицы. В доме панорамные окна с детскими замками безопасности, застекленные лоджии, балконы. В доме сразу 3 лифта от компании «Отис», один панорамный. Дом Хельсинки – это первое жилое здание нового квартала, который получил название «Северная Европа». Это уже 9-й квартал комплекса, в котором можно приобрести квартиры. В каждом дворе детские и спортивные площадки, велопарковки, зоны спокойного отдыха. Весь квартал получит дизайнерское озеленение. В квартале будет построен детский сад на 230 мест. Квартал будет закрыт от сквозного движения машин. Владельцы смогут оставить свои автомобили на стоянках по внешнему периметру квартала и в крытых паркингах. Первый 9-уровневый паркинг, который вмещает 800 автомобилей, открыли еще полгода назад. Напомним, Минск-Мир – тщательно спланированный комплекс в центре столицы. Отмечен наградой как самый масштабный многофункциональный комплекс Европы. На его территории возведут детскую и взрослую поликлиники, медицинский центр, магазины и спортивные центры, кафе и рестораны. В центральной части комплекса будет разбит новый городской парк. Все это рядом с центром. На авто 5 минут до площади Независимости. На метро еще проще. Через комплекс пройдет новая 3-я линия метрополитена. И сразу 2 станции будут по соседству. Их достраивают. В дополнение остановки наземного общественного транспорта. Рядом будет и новый крупный торгово-развлекательный центр «Мара Молл». А деловое сердце комплекса, Международный финансовый центр, должен стать не только центром притяжения инвестиций со всего мира, но и способствовать созданию нескольких тысяч рабочих мест в Беларуси. Этот дом, как и другие в комплексе, не мечта, а реальность. Квартиры в нем доступны семьям со стабильным доходом. Квартиру здесь можно приобрести в уникальную для белорусского рынка недвижимости рассрочку на 10 лет. Требуется первый взнос, но к каждому покупателю у компании индивидуальный подход. И даже отсутствие средств на первый взнос не станет проблемой. Например, кредит от банка-партнера до 40 тысяч рублей, без справок и поручителей. Выгодны и программы кредитования покупки от банков-партнеров. Это финансирование до 90% стоимости жилья сроком до 20 лет. Партнерская программа с Беларусьбанком предусматривает, что процентная ставка по кредиту составит 4,74% в первый год, 9,75% на второй и третий год, затем 12,32%. А по программе ВПС Сбербанка на первые 2 года ставка составит 6,99%. До конца февраля проводится грандиозная праздничная акция. При покупке квартиры в домах Пекин и Сидней Люкс квартала чемпионов, Нью-Йорк и Сан-Франциско в квартале Северная Америка, Гонконг и Токио в квартале Азия и Александрия в квартале Африка снижена стоимость от цены продажи квадратного метра в длительную рассрочку. Кроме того, во время акции снижен первый взнос. Можно внести 20% и оформлять договор покупки в рассрочку. А кто платит сразу или с привлечением кредита, получает существенную скидку. Вариант «Дом Хельсинки» отличный для тех, кто не хочет ждать, когда закончится ремонт у себя и у соседей, а заедет сразу к себе домой и начнет жить и наслаждаться преимуществами комплекса. Время решать, какую мебель купить. А как решить проблемы с ремонтом, уже подумали и предложили лучшее решение. Відэа ад нашых гледачоў пралескі ў лютым засняў маладзечанец на камеру мабільнага тэлефона. На клумбе каля шматкватэрнага дому па вуліцы вялікіх гасцініц квітнеюць белыя званочкі. Кветак шмат і выглядаюць яны прыгожа, але калі першацветы распускаюцца ў лютым, гэта не норма. Веснікі вясны з'яўляюцца звычайна ў перыяд з пачатку сакавіка да пачатку красавіка. Мяккі клімат і анамальна цёплая зіма ў гэтым годзе даюць свае вынікі. Эколагі занепакоены цёплым надвор'ем, якое можа негатыўна сказацца на жывёльным і раслінным свеце краіны.
Калі вы сталі сведкай цікавых з'яў, магчыма расказаць пра гэтыя падзеі іншым. Дасылайце сваю інфармацыю, таксама фота і відэа пра сацыяльныя сеткі ў суполкі маладзечанскага тэлебачання. Нашы старонкі ёсць у кантакце, аднакласніках і Інстаграм. Я з вамі развітваюся і жадаю вам толькі добрых навін.